Я думаю, што у чалавека ёсць нейкія першасныя патрэбы. Это патрэба ў ежы, там, у нейкай цеплыні, у разуменні. Ёсць патрэба ў самаатрэалізацыі, але ёсць значна больш важныя патрэбы, якія, праўда, яны робяць нас людзьмі. І чалавеку важная ягоная нацыянальная ідэнтычнасць, бо яна адказвае на пытанне, хто ты, дзе ты, і у якім ты часе, і навошта. Калі гэтай нацыянальнай ідэнтычнасці няма, то чалавек пражывае такое, насамрэч, вельмі нецікавае жыццё. Нам, я думаю, усім патрэбныя гэтыя выклікі, патрэбныя гэтае супрацьстаянне для таго, каб мы рэалізоўваліся не як біялагічныя істоты, а як жыхары гэтай цывілізацыі. Магчыма, так. Я не веру абсалютна, што Беларусь без беларускай мовы яна можа існаваць як асобная краіна. У нас ёсць сапраўды толькі два шляхі: або з беларускай мовай у Еўропу, або без беларускай мовы ў Расею, каб растварыцца проста там.